Дабрачыннае футбольнае свята прайшло ў Гомельскім дзяржаўным аўтамеханічным каледжы. Яго арганізавалі напярэдадні новага года для шматдзетных сем'яў горада. Вялізныя плюшавыя мядзведзі, салодкія пачастункі ад Дзеда Мароза, вясёлы клоун, валанцёрскія атрады «Адкрытыя сэрцы», які дзейнічае пры Гомсельмашы, на кожнае значнае свята імкнецца арганізаваць нешта яркае і цікавае. Сёлета валанцёры правялі ўжо каля 30 мерапрыемстваў. На гэты раз арганізаваць дабрачынны футбольный матч допомог Гомельский городский совет депутатов. Уже совсем скоро пройдет большой благотворительный праздник, который состоится в Дворце культуры Открытого акционерного общества «Гомсельмаш». Мы приглашаем всех деток с ограниченными возможностями и их родителям. Приходите, пожалуйста, мы будем очень рады.